Усіх вітаю! Гэта мой актыўны і невялічкі працэс за красавік. І асноўна ў рукі я брала кашулю і трошачкі домікі. Але праз іх я раскажу трошачкі пазней, бо ў гэтым месяцы я села і паспрабавала зразумець, што ўвогуле я маю. Бо ўсё, што ў мяне ёсць, это ў галаве, і вось я думаю, мне трэба купіць вось гэта, а ещё вось гэта. І агулам я не разумею, што ў мяне то на руках-то ёсць. Таму я села, паспрабавала ў шытку выпісаць сабе на паперку сістэмы большую-меншую. І атрымалася так, што у мяне ёсць катэгорыя распачатых работ. У яе я аднесла тое, што я вам ужо сказала, гэта кашулю, якая зроблена ўжо соткаў на 80-85, ды домікі, а яны ўжо зроблены 40 дзесьці так прыкладна адсоткаў, бо незразумела, я не лічу, просто раблю, калі ў мяне жаданне хоць якое-небудзь узнікне, так. Яшчэ адна катэгорыя ў мяне будзе умоўна распачатая. Чаму умоўная? Бо, напрыклад, у мяне ёсць рушнік, які я ўжо некалі пачынала рабіць, але там мне не падабалася, наколькі моцна я сцягнула ніць, што ўзор не вельмі прыгожа выглядал, таму я распарыла, і вось гэта умоўна распачатая. Таксама туды аднесла рукавіцу сваю. Я ўжо звязала адну, але разумею, што мне не вельмі спадабались колер ніці і сама структура ніці. Ну і плюс там шмат дзірак, таму я хачу перарабіць нанова і звязаць дзве новыя рукавіцы. І таксама ў гэту катэгорыю аднесла мяшэчкі для зёлак, бо у мяне ўжо ёсць раскроеная тканінка, але вышываць, даць, я разумею, што калі буду гэта рабіць, то потым мне трэба будзе это ўсё сшываць, зашываць рукамі я не вельмі хачу, таму проста ляжыць, пыліцца, але я памятаю галоўнае, што я памятаю пра іх. Так, і яшчэ адна моя катэгорыя — это шыццё, там вельмі шмат чаго, бо пакуль што мне толькі ў планах всё гэта. Гэта ўсё, што я паказвала з часопісаў Бурда, гэта сукеначкі розныя, это спадніцы. Таксама туды можна аднесці элементы строя, такія як андаракі, саяны. І таксама туды яшчэ мне аднесена вокладка для кніг з ткані, бо я ўжо знаю, як хачу раскраіць, як павінна выглядаць яна, але сядаць рукамі сшываць я пакуль што не бяруся. Можа, калі вельмі прыцісне, то я ўсё ж такі вазьмуся, пакуль што няхай ляжыць у той катэгорыі, набіраецца моцы, так сказаць. І таксама у мяне ёсць такія неабходныя элементы строю, можна так сказаць. Это фартук і кішэня, у якіх ёсць вышыўка плюс шыццё асобна. Але за них я буду брацца ў першую чаргу пасля таго, як скончу кашулю сваю. І хутчэй всяго гэта будзе уже фартук, так, гэта будзе фартух. А потым уже кішэня, бо ў кішэні мне трэба дакупіць флазеліна, якога я не маю. І таксама вышывкі там будуць мінімальна, просто мінімальная вышывка. У асноўным гэта просто трэба будзе ўжо ўсё сшываць і сшываць рукамі. Таму я пакуль што лепей вазьму што-небудзь менш прыемнага, то бок фартуха. І, як вы можете заўважыць, я нічога не сказала пра вышыўку крыжыкаў, бо ў мяне ёсць схемы. Просто трэба дакупіць тканіну ды ніці трошачкі, зусім трошачкі. Але я ў ніякую катэгорыю это не аднесла, просто ведаю, знаю, што ў мяне ёсць асобна вышыўка крыжыкам. Ну, агулам гэта, як вы разумееце, это ўсё тое, што я хачу ўжо зрабіць, але часу на гэта, як заўсёды, мала, бо гэта як праца пасля працы, на якую только ты бяжыш, ляціш, бо вельмі хочаш гэтым займацца, але за якую нічога ты не атрымліваеш, апроч свае стомы. Так, цяпер можна перайсці да таго, што я рабіла, ці дакладней, што я пакуль што купіла ў гэтым месяцы. Так, у меня тут такое цудоўнае сонейка, што, можа быць, не будет бачна добра, але як ёсць. Тут я маю 4 такіх кнігі, 3 кнігі, 1 журнал дакладней. Першы, падаецца, не ўсе славацкія, калі не памыляюся. Хаця вось это можа быць... А нет, словацкая падаецца таксама. Так, першы это от Бурды. Тут все на вышивку крыжиком.
Браўся гэты журнальчык за вось гэтых дрэваў файных, бо я хацела якія-небудзь менш падрабязныя праробленыя дрэвы знайсці, якія будуць асноўнымі, якім не будуць ніякіх дадатковых непатрэбных мне элементаў. Таму взяла яго тут. Даволі шмат дрэваў. Так, зараз знайсці. Да, вось тут у нас есть схема асобнай кніжачкай і малюначкі. Я ўжо, господи, так давно разглядала этот журнальчик, что сама поспела забыть, как это выглядало. Я могу показать вам ось тут дрэвы, бачыце? Дрэвы і больш нічога. Там нейкі пост есть, але асабліва на яго увагі не звяртаю. Так, і тут есть такія птушачкі. Они таксама неблагія, чым нават дзесьці спатрэбяцца, але мне не асабліва не цікавяць. І таксама тут ёсць ось такія сэмплеры з рознымі краінамі. Я нават не знаю, што мне з імі зрабіць, а мне дакладна не патрэбна. Тут нават асобных элементаў, не ведаю нават, дзе іх можна выкарыстаць, такія маленькія дамы, розныя будынкі, бо адразу зразумела будзе, што з якой-то краіны, таму толькі дрэвы тут не спатрэбяцца, да і толькі. Так, наступная кніжачка гэта па Хардангеру, господи, такое складанае слово, што нават выміць его не магу. Ну, як можаце тут разумець, тут все па Хардангеру. Все на гэтую тэму. Так, пытаецца, тут нема схемы, да, тут нема нейкіх схемаў. А я взяла іх, бо я думаю, што-небудзь зрабіць сабе на хустку альбо на стужачку для галавы. Хочу як-небудзь упрыгожыць. Памятаецца, вось такое, але кветкавае будзе выглядаць проста цудоўна. Чи тут было падобныя зорачкі, ведаеце, на традыцыйныя, ось так, на падобныя на традыцыйныя зорачкі, таксама можна выкарыстаць на хустку. І колер, дарэчы, прыемны такі, нават не хочацца яго змяняць, наверное, возьму таксама сіні калі-небудзь, калі возьму за іх. Так, і ось так яшчэ. Ну, таксама такі маленечкі элемент, прыгожы. Калі буду гэта брацца, невядома, але ось такая кніжачка у мяне ёсць, цяпер можна не хвалявацца, дзе пашукаць схемы вышывцы. Наступнае я купляла ось эту кніжачку, але жанчына, што я прадавала, аддавала сетам, таму от не перайшла вось гэта, не асабліва патрэбная, бо тут такі маленькі дробязі на нейкія сурветачкі чи ще што-небудзь для вашага дома. Бачыце, тут асобныя кветачкі, ну, на асноўным кветачкі, не такой, не асабліва мне што цікавіць. Нават не знаю, дзе можна было. Магло б мне гэта спатрэбіцца. Так, і другая кніжачка вось гэтая. Я ўзяла, бо побачыла, што тут ёсць, так, ось тут. Ёсць, бачыце, гародніна. Я вельмі хацела якую-небудзь асобную гародніну, вот, сапраўды проста гародніна і всё што-небудзь, бо асноўна тут кветкі, птушачак, матылькоў і всякіх насекомых, што мне не цікавіць, а тут просто ось морква, ось себе кабачок, ось чеснок, прыгажосць. У капусты нават расце. Так, і тут яшчэ была, да, тут была яшчэ садавіна. Короче, бралась кніга дзеля гэтага, але, ну, тут в асноўным кветкі, зразумела. Але, не знаю, можа быць, нават дзесьці выкарыстаю, бо тут вельмі маленечкія схемы, просто, не знаю, на 1-2 сантиметра они будут тканины выглядать. Здаецца, все у ніці DMC, дарэчы. І ў канцы тут такі ідзе альфабет. Які таксама да ніякай не патрэба. Але галоўнае, што гародніна цяпер ёсць. Можна садіць. Таксама я скончыла з вышывкай кашулі. Ну, в асноўным гэта было дароблены другі рукав.
я уставлю асобнае відэо, дзе паказваю ўсе часткі кашулі, якія ў мяне атрымаліся, ўсю сваю прыгарость. І асобным уключеннем пакажу з першых рук ад твара больш падрабязна, як я ўжо сшывала менавіта яе. Так, гэта ў мяне моя гара. Гэта кашуля моя. У мяне тут ёсць не прышытых пакуль што 1-2 каўнерыка, 1 каўнер. І все, астатняе у мяне ўжо сшчэплена разам, дакладна не згублю нідзе ніякіх. Так, так, зараз я раскручу і паспрабую зразумець, дзе я тут пачынала ўвогуле што шыць. Так. Ага, вось так. Як-небудзь расцягну, магчыма, было зразумела. Ага, ось так. Тут у меня палек, тут уже рукав. Давайте вось палову покажу. Думаю, ад паловы другую дамалюеце сюда як-небудзь уже. Так, пачынала я сшываць ее вось з гэтых палікаў. Ось тут у меня блакітныя ніці. Вядома, можна сшыць было просто звычайна белай ніці, але мне ўсё было так мала гэтых 2 блакітных зорачак, што я хацела яшчэ дзе-небудзь усунуць такую ніць, і вось вырашыла дадаць ее на паліку. Магчыма, лепей я гэта не рабіла, бо, можа быць, не вельмі добра будзе трымацца цяпер, бо оно, так, бачыце, такім шоўчыкам прыгорам шыта, і тут так дзіркі на паліку, да, за кошт прутиков. Так еще тут, калі так подрасягиваешь, бачно. Ну и плюс, калі я сшивала, мне не хапіла ніці, вот літаральна, ну вот столечко не хапіла, што я вымушана была адкласці нават і займацца домиками сваімі, крыжыкам. Але што не зробіш? Ты кашулю буду еще носіцца потом невядома колькі часу. Так, короче, пришила 2 паліка, вот тут з правого боку, з левого боку. Потім я пайшла на каўнерак, ось тут хацела его, дарэчы, не да каўнерак, а на пазушныя шофы пашла. Ось тут у сярэдзіны пашла, ну это просто разрэзала, метала шыла. Але потом, калі пачала рабіць сам каўнер, ось этот, я зразумела, што пазуха мне замала і вымушана была дарэзаць. І цяпер тут, бачыце, бачна, вось тут першы раз, калі рэзала і сшывала, і другі раз, калі рэзала, сшывала, тут цяпер такі ёсць пераход. Ёсць тут таксама ёсць, але нешта я яго не магу цяпер знайсці. Але ён дакладна ёсць. Ну, добра, вось ён ёсць, проста не такі заўважна тут ёсць. Але я думаю, гэту праблему можна вырашыць, просто прышыўшы ось тут гузік і тут гузік, і ось тут гузік, так. 2 гузіка было. Альбо, калі я ўжо буду насіць гэта пастаянна, то увогуле пазушны шов ніякім чынам мне не перашкоджыць, бо не будзе агулам бачын. Так. Каўнерак пачала рабіць, тут сцягнула ніці. Але я зразумела, што пакуль што не дам рады, што каўнерак сшываць гэта, ну, самое складанае пакуль што для мяне. Таму я пайшла на цвіклю. Цвікля. Вось этот квадратик, які на паху будет у мяне. І што цікава, першае я хіба што сидела, прышывала цэлы дзень, весь дзень, вот сур'ёзна. А другі просто за некалькі гадзін сшыла уже, прышыла. Так, што вось тут. Ну, за кошт того, што ў мяне прутик, бачыце, я частку сшываю вось такім швом, а частку просто самым звычайным швом назад, наперад іголку, так. Ось так он выглядае, вось так цвікля мне будет сзади ісці вось такім швом, а спереду будет вось так, ну, калі руку падымаеш, то нават і не бачна, хто будет там расследовать, так. С адворота у меня выглядаюць вось так. Ага. Вось тут і пакуль што, вось тут я прышыла, да? Вось тут зашыла частку. Там, дзе аброблена прутиком, я зашыла частку край, каб не сыпался, да? Тут я пакуль што не зашывала, бо гэта частка идет уже на сам рукав. І, бачыце, на рукаве у меня нема зробленого прутика, таму і тут я не рабіла прутик. І пакуль што, адпаведна, не магу шыць яго.
А тут мне прутик ёсць, таму шыла ўсе краі. Так, падаецца, а нет, я вам трошечки нахрусіла. Усё ж таки краі ўсе на цыкле шыты. Бачыце, вось тут прашыты яны прутикам. Ось тут прошита наперед иголку, так? А вот этот край уже от рукава самого. Ось так виглядає на доброму боку. Так, після я сшивала сам боковые частки станины. Так, теперь познайстите, що. Ось, идем от цикли, униз шла. Знову таки наробила прутиком, тому краї возьоти два уже прошити. І тут знову таки возьотим швом робила. Ну, тут просто прошито-пошито. І унизі потім я вже пішла шивати нижню частку кашулі, тому тут не посыпется. І, до речі, її треба було спочатку вирівняти і обрізати там больш-менш край, калі ён пакасіўся. А я гэтага не рабіла, таму калі я сшывала, мне тут бачыце, вось тут у мяне больше загнутая частка, бо тут у мяне меньше загнутая частка. І я калі потым яшчэ раз вышывала вось гэтыя дзве часткі, я разумела, што адна больше у мяне, і трэба было распарыць і нанова шыць ее, каб было просто ровно, каб краі сышліся. Вось тут у мяне таксама сышліся. Думаю, на унісе не так будет кидаться в очі. Агулам гэта ўсё. Теперь мне трэба засталося шить только рукавы. Ну, рукавы шить не так складана, тут просто ось тут прошиваешь, и потом вось этой краі так само дошиваешь, и все. Тут унісе мне трэба будет стягнуть так само, як на каўне руку, и пришить потом каўнюрцы. Я теперь зразумела, что я трошки неправильно вышла. Я вышивала посередине и думала, что когда буду прошивать, то оно будет прошиваться ось так. Ось так просто. Ось эта частка будет оставаться не унизе. Ось так она будет выглядеть. Ну, я думаю, это стягнется. Как бы ось так прикладно, да? Ось такие он будет широкий, чи долгий, правильнее сказать так. А оказывается, нет. Я теперь разумею, что треба сшивать спочатку ось так прошиваешь, потом загинаешь и ось так прошиваешь. Там тогда вузенький отрымливается, и все частки прошиты. І даремно я, отрымливается, зробила тут прутик, бо треба буде його розпарити і як-небудь сидіти, крутити. Думаю, зашмат часу сидя у мене на каўнерок, бо каўнюрцы, бо я неправильно їх зробила на самому початку. Не знаю, чи робити мені як треба і пришивати ось так вузенько, ось так складаючи. Альбо все ж таки робити, як спершу початково робила, і просто розпарати один зверху край з прутика. І хай уже буде довгий просто каўнерок. Поки що гэтым не вирішила. Не знаю, мне страшно трошечки за это браться, бо я разумею, потом еще треба каўнерок пришивать, а гэта... Не знаю, я сидела, крутила, разумела, что гэта вельмі і вельмі складана. Падаецца, гэта ўсё, што я могу пакуль што вам сказаць па кашулі. Разумею, што не вельмі уцямна тлумачу, як я сшывала яе. І, от не то, як был нейкі майстар-клас, ўсё ж такі. Як рассказала, так рассказала. Магчыма, калі вам трэба будет трошки падрабязней, напишите мне ў каментары, і я паспрабую падрабязней гэта і растлумачыць вам. А пакуль што на гэтым усё. Не забудьте поставить падабайку і написать каментар. Побачимся у наступным месяцы.